Усім прывітанне! Зусім хутка Великдзень, таму сёння з беларускім краем мы прыгатуем пасху па аднаму з старадаўніх рэцэптаў. Паехалі! Традыцыйна нашы бабулі рабілі пасхі у Великую суботу за дзень да Пасхі і ўжо ўвечары на ўсюночную шлі ў царкву і свяцілі яе. Менавіта паскі, бо ў беларускай мове няма слова куліч. Свяцілі пірагі, мяса, соль, яйкі і вось на раніцу ўжо гэтую свячоную пасху каштавалі усёй сям'ёй. Было такое павер'е, хто з гэтай усеночнай павернецца дадому першы з вёскі, таму будзе шчасціць, у таго і ураджай будзе хутчэй. У гэтым годзе ўсё будзе добра. Адна з такіх прыкмет была, што раніцай умываліся праз яйка, то бок воду лілі на яйка і звычайна умываліся гэтай вадой. Мы не адступаем і працягваем нашы традыцыі, таму раім вам прыгатаваць пасху па аднаму з класічных рэцэптаў. Со святом, з Великднем! Христос воскресе!